Вітаю усіх на гэтым спецыяльным глыбокім аналізе. Гэта разбор, падрыхтованы спецыяльна для падкаста DataZen AI подкаст ад супольнасці DataZen. Я вельмі рада пачаць наша сённяшняе абмеркаванне, тому што тэма яна літаральна вызначае кірунак развіцця ўсёй сусветнай тэхналагічнай індустрыі. Вітаю. Так, тэма сапраўды гарачая. Абсалютна. Калі аб'ектыўна паглядзець на сучасны ландшафт інавацый, адразу кідаецца ў вочы адзін надзвычай цікавы факт. Пераважная большасць інструментам штучнага інтэлекту сёння працуе на абсталаванне адной адзінай кампаніі. І вось галоўнае пытанне, якое мы сёння будзем разбіраць, чаму менавіта NVIDIA выйграла гэту глобальную гонку, як яны сталі унікальным рухавіком усёй гэтай шыі рэвалюцыі. Каб адказаць на гэтае пытанне, сапраўды грунтоўна мы сабралі даволі вялікі масіў даных. Нашы крыніцы ахопліваюць такі, шырокі спектр інфармацыі. Ад глыбокіх тэхнічных спецыфікацый архітэктуры Hopper і найноўшай Blackwell. Якія самі па сабе вельмі складаныя. Так, вельмі складаныя. І заканчваючы гісторыяй эвалюцыі платформы CUDA і нават справаздачамі аб прадукцыйнасці памяці ад кампаніі Micron. О, гэта будзе цікава. Галоўная місія гэтага аналіза – перакласці ўсе гэтыя складаныя тэхнічныя канцэпцыі на зразумелую мову. Мы хочам, каб інжынеры, распрацоўшчыкі, кіраўнікі праектаў змаглі зразумець не проста сухія лічбы ці характарыстыкі, а менавіта тую фундаментальную, доўгатэрміновую стратэгію, якая забяспечыла кампаніі такое маштабнае дамінаванне. Добра, давайце раскладзем гэта па палічках. Каб зразумець бягучы стан рэчэй, нам варта спачатку вярнуцца да вытокаў, да таго самага моменту, калі гравыя відэакарты раптам сталі цэнтрам сусветных інавацый. Гэта быў цікавы пераход. Вельмі. Тут варта нагадаць пра фундаментальную розніцу паміж традыцыйнымі цэнтральнымі працэсарамі, CPU, і графічнымі працэсарамі, GPU. Так. CPU створаны для выканання складной паслядоўнай логікі, так? Вялікая частка іх кремнію адведзена пад кэш-памяць, сістэмы прадказання галінаванняў, тому што іх задача максімальна хутка выконваць адзін ланцужок каманд. Менавіта. А вось GPU маюць зусім іншую архітэктуру. Архітэктура GPU сфокусована выключна на прапускной здольнасці і паралельнай апрацоўцы даных. Заместь некалькіх такіх, ведаеце, вельмі складаных ядраў, графічны працэсар мае тысячы больш простых. Тысячы, так. І гэтыя простыя ядры здольныя выконваць адну і тую ж матэматычную аперацыю над велізарнымі масівамі даных адначасова. Гэта ў інфарматыцы называецца SIMD. Адна інструкцыя, шмат даных. У адной з нашых крыніц, гэта быў артыкул у блогу кампаніі, прыводзіцца вельмі трапная аналогія. Там гаворыцца, што нейронавая сетка – гэта, па сутнасці, такая сабе матэматычнае лазанне. Выдатнае параўнанне. Правда ж? Яна складаецца з мноства пластох ураўненняў лінейнай алгебры. І менавіта GPU з іх тысячамі ядраў проста ідэальна падходзяць для таго, каб адначасова наразаць гэтую матэматычную лазанню. Што тут сапраўду захапляе, дык гэта гістарычная выпадковасць, якая да ўсяго гэтага прывяла. Ага. Першапачаткова ж гэтыя чіпы ствараліся толькі для відеагулень. Рэндэрынг трохмернай графікі патрабуе разліку асвятлення, каардынат для мільёнаў пікселей і палігонаў, і ўсё гэта 60 разаў за секунду. Дынамічная карцінка. Так, гэта чыстая матрычная матэматыка. І зусім выпадкова атрымалася так, што матэматычны апарат для відэагульняў практычна ідэнтычны таму, які патрабуецца для навучання мадэлей штучнага інтэлекту. Неверагоднае супадзенне. Паводле даных Стэнфордскага інстытута па даследаванні шыі, пачынаючы з 2003 года, прадукцыйнасць графічных працэсараў вырасла прыкладна ў 7000 разоў. 7000? Так. Гэта цудоўна тлумачыць, што чаму для задач машыннага навучання традыцыйныя цэнтральныя працэсары проста засталіся далёка ззаду. Яны не маглі забяспечыць такую ж энергаэфектыўнасць. Але ж аднаго магутнага жалеза недастаткава, скажем так. Без адпаведнага праграмнага забеспячэння любы самы хуткі чіп – гэта проста кавалак дарагога крэмнію. І тут на сцэну выходзіць праграмная платформа CUDA. О, гісторыя стварэння CUDA ў 2006 годзе – гэта сапраўдны пераломны момант. Да гэтага інжынерам даводзілася фактычна падманваць відэакарту. Падманваць? Ну так, каб прымусіць яе рабіць неграфічныя вылічэнні, данные маскировали под пиксели и текстуры праз графічныя API на кшталт OpenGL. Это был вельмі складаны и неэффективный процесс. И тут з'являецца Ян Бак. Так, Ян Бак.
які яшчэ, будучы студэнтам Стэнфорда, сабраў эксперыментальны камп'ютар, аб'яднаўшы 32 громныя відеакарты GeForce. Пазней ён далучыўся да кампаніі і дапамог стварыць CUDA. Угу. Гэтая платформа дала магчымасць пісаць код на звычайных мовах праграмавання, напрыклад, C++, і выконваць яго непасрэдна на GPU для агульных вылічэнняў. Дазвольце мне тут крыху перапыніць і паглядзець на гэта з іншага боку. Зрабіць так, каб код CUDA гарантована працаваў на ўсіх картах, ад танных хатных да дарагіх серверных, гэта геніяльны стратэгічны крок. Згодны. Але ж фіксаваць усіх на адной архітэктуры – гэта падобна на такую класычную стратэгію пабудовы манаполіі. Ці было гэта сапраўды прадбачаннем, ці ім проста пашанцавала, што супольнасць адкрытага кода своечасна не стварыла альтэрнатыву? Гэта вельмі слушнае пытанне. Доля ўдачы там сапраўды была, але гэта быў і каласальны рызык. У 2006 годзе дадаць спецыяльную логіку для вылічэння на кожны спажывецкі глінявы чіп гэта каштавала мільёны долараў. Прытым, што геймерам гэта было наогул не патрэбна. Так. Але гэта спрацавала. Бар'ер уходу быў знішчаны. Любы даследчык мог тэставаць паралельны код дома на танным ПК, а потым маштабаваць яго на гіганцкіх кластарах. І гэта стварыла той самы эканамічны роўчук, экасістэму, якая цяпер абараняе кампанію. Дакладна. Калі ў пачатку 2010-х пачаўся бум глыбокага навучання, памятаеце поспех AlexNet у 2012 годзе? Яе ж навучілі ўсяго на 2 картах GTX 580. Уражае. Так, і інфраструктура ўжо была гатовая. Даследчыкі не хацелі пісаць нізкаўзроўневы асэмблерны код, яны хацелі ствараць мадэлі. І NVIDIA ўзяла гэтую брудную працу на сябе, стварыўшы бібліятэкі кшталту QDDN і TensorRT для PyTorch і TensorFlow. Што прывяло да сітуацыі, калі гіганты на кшталт Google або Meta змаглі сфокусавацца на сваіх алгарытмах. Яны проста даверылі аптымізацыю жалеза адной кампаніі. У выніку мы маем так званы vendor lock-in, жорсткую прывязку. Менавіта. Калі мільёны радкоў кода залежаць ад спецыфічных бібліятэк, пераход на іншае абсталаванне становіцца амаль немагчымым. Добра, экасістэма зразумелая. А як жа эвалюцыянавала само жалеза? Бо сучасныя серверныя чіпы, скажем шчыра, уже мала падобныя на тыя ігровыя відэакарты з 2010-х. Пераломным тут стала архітэктура Вольта. Там упершыню з'явіліся тэнзарныя ядры, Tensor Cores. Гэта вузкаспецыялізаваныя элементы, створаныя толькі для імгненнага мнажэння і складання вялікіх матрыц. Сучасныя тэнзарныя ядры ў 60 разоў больш магутны за першае пакаленне. І вось тут пачынаецца самае цікавае. Звычайна ў навуковых вылічаннях патрабуецца максімальная дакладнасць. Традыцыйныя суперкамп'ютары працуюць з поўнымі 64-бітнымі лічбамі FP64. Так. Але штучнаму інтэлекту такі ўравень дакладнасці, як аказалася, проста не патрэбны. Вось гэта і ёсць канцэпцыя змешанай дакладнасці. Індустрія зразумела, што навучанне нейронак – гэта імавернасны працэс. Можна лічыць хутчэй на 16 бітах, потым на 8. А найноўшая архітэктура Blackwell наогул робіць стаўку на 4-бітныя разлікі, фармат FP4. Зніжэнне дакладнасці ў 16 раз. Ці не ламае гэта мадэль? Як можна атрымаць адэкватны вынік, калі мы так моцна сціскаем даныя? Гучыць дзіўна, але гэта працуе. Мы ахвяроўваем дакладнасцю, але ў нейронных сетках хуткая прыблізіная ацэнка важнейшая за павольную дакладную. Алгарытмы самі кампенсуюць гэты шум падчас навучання. Затое прадуктыўнасць. Blackwell у рэжыме FP4 выдае да 18 петафлопс на 1 GPU. Фантастыка! Аднак любая вылічальная магутнасць сутыкаецца з фізікай. Якая карысць ад працэсара, калі ён проста чакае даныя? Нашы матэрыялы ад кампаніі Micron вельмі падродна апісваюць ролю хуткай памяці. Пропускная здольнасць памяці стала ледзь не больш важнай за самі ядры. У новых сістэмах H200 выкарыстоўваецца памяць стандарту HBM3E ад Micron. Чіпы літаральна складаюцца адзін на адзін і размяшчаюцца ўшчільна да працэсара. І што гэта дае на практыцы? Пропускная здольнасць дасягае 4,8 тэрабайта за секунду. Ёмкасць да 144 гигабайтов на працэсар. Для модели на кшталт Llama 2 с 70 миллиардами параметров это дает увеличение хуткости выснову в 1,8 раза и дозволяет обслуговывать в 2,5 раза больше запытов одночасово. Ничего себе! А што наконт архітэктуры Blackwell, якую мы згадывалі?
Якія там рэальныя маштабы з пункту гледжання транзістаров? Личбы просто шаленые. Чип Blackwell складается с 208 миллиардов транзисторов. Поскольку это превышая лимит померов для литографии, он поделен на два велизарные крыштали, злученной шиной с хуткостью 10 терабайтов за секунду. Для праграмнага забеспечення гэта выглядае як один працэсар, так? Абсолютно. Еще там есть технология конфиденциальной обработки данных, TEIO, и она обороняет коммерційныя модели нават в оперативной памяти. Гэта вельмі важна для карпаратыўнага сектара. Калі звязаць гэта з больш шырокай картынай, кампанія больш не проста прадае чіпы, яна прадае цэлыя суперкамп'ютары. Бо аднаго чіпа уже недастаткава для мадэлей з трыльёнамі параметраў. Як яны вырашаюць праблему маштабавання? Стандартныя сеткі ж занадта павольныя. Для гэтага есть NVLink 5-го поколения 1,8 терабайт за секунду на GPU и коммутаторы NVSwitch с пропускной здольностью до 130 терабайт за секунду на увесь кластер. У нашых крыніцах быў уражлівы прыклад. Microsoft разгарнула ў Azure кластер з 4680 працэсаров архітэктуры Blackwell. І, дзякуючы гэтай сетцы, усе тысячы чыпаў працуюць сінхронна, выдаючы 92,1 эксафлоп з прадукцыйнасці ў фармаце FP4. Такое было немагчыма ў мінулым пакаленні Hopper. Менавіта. Гэта зусім іншы ўровень сістэмнай інтэграцыі. Такім чынам, што ўсё гэта азначае, калі сінтэзаваць галоўныя урокі для інжынераў і менеджераў праектаў? Па-першае, становіцца ясна, чаму ШИИ патрабуе спецыяльнага абсталявання. Велізарныя матрычныя вылічэнні патрабуюць тысяч паралельных ядёр і мікрасхем, здольных дынамічна змяняць дакладнасць разлікаў. Па-другое, экасістэмы – это залог доўгатэрміновага лідарства. Апаратнае забеспячэнне можна неяк скапіяваць, але 15 гадоў развіцця кода і бібліятэк хутка не дагнаць. І трэці, распрацоўшчыкі важнейшыя за само жалеза. Без супольнасці самы хуткі чып застанецца проста кавалкам крэмнію. Куда зрабіла так, што ўвесь свет навуковых даследаванняў піша пад адну платформу? Гэта ўздымае важнае пытанне для аўдыторыі. Ці зможа наогул іншая кампанія замяніць NVIDIA ў інфраструктуры ШИИ? Ці з'яўляецца куда геніальнай канкурэнтнай перавагай або небяспечнай прывязкай да аднаго пастаўшчыка? Канкурэнцыя абвастраецца. З'яўляюцца новыя рашэнні, напрыклад, AMD MI300X і MI355X. Ідуць спробы трансляцыі кода CUDA на іншай платформы праз адкрытыя праекты накшталт Zluda або Scale, што будзе, калі яны дасягнуць неабходнай сталасці. Гэта сапраўды можа змяніць правілы гульні. Дазвольце падзяліцца фінальным інсайтам перад тым, як мы скончым. Канешне. Пастаянная патрэба ў аптымізацыі прыводзіць да таго, што кожнае новае пакаленне жалеза патрабуе перапісывання софту. Напрыклад, Flash Attention 3 стварылі спецыяльна для архітэктуры Hopper. А калі мадэлі кшталту DeepSeek пачынаюць выкарыстоўваць непасрэдна Assembler 5X для максімальнай эфектыўнасці, індустрія ШАІ ўсё глыбей інтэгруецца з асаблівасцямі крэмнію. З выхадам Blackwell магчыма давядзецца знову перапісваць увесь код з нуля. Вау! Гэта вельмі моцная правакацыйная думка для завяршэння. Велізарна дзякую ўсім слухачам за тое, што далучыліся да гэтага глыбокага аналізу. Было вельмі цікава гэта абмяркаць. Калі ёсць жаданне паглыбіцца ў тэму яшчэ больш, запрашаем прачытаць поўны артыкул з усімі падрабязнымі тлумачаннямі і ссылкамі на першакрыніцы. Яго можна знайсці па адрэсе datazen.top-podcast.ai-a18. Так, там шмат дадатковай інфармацыі. І не забудзьцеся націснуць на іконку сердца пад артыкулам, каб падзяліцца з намі зваротнай связью. Таксама падпісвайцеся на Datazen AI падкаст на платформах Spotify, Apple Podcasts і YouTube, каб не прапусціць нашы наступныя аналітычныя разборы. Да новых сустрэч!